Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик. У ефірі «Об'єктив», огляд головних новин Білорусі і світу. Починаємо. У Алматы по нафту. Казахстанская нафта будет все равно по сусветной цене. Ці привязе Сергей Румас новую альтернативу российским поставкам. Стратегичная гречка. Было всегда по килограмму развешивали, то теперь уже 800, 900, 700, 600, чтобы нас запутать. Што бывае, калі ўрад рэгулюе кошты на харчы? Увага, знік собака. У нас очень много площадок в интернете есть, которые эту информацию аккумулируют, но не было централизованной площадки. Як шукаць хвастатую прапажу? Белнафтахім рыхтуецца да перамоваў аб пастаўках казахстанскай нафты ў Беларусь. Такі вынік сённяшняй сустрэчы ў Алматы прэм'ер-міністраў Сергея Румаса і Аскара Маміна. Разам з тым афіцыйны Менск у аднабаковым парадку павысіў тарыфы на транзіт расійскай нафты праз Беларусь больш чым на 6%. Юлія Лабанова. Ад заўтра Алматы прымае паседжанне Еўразійскага міжурадавага савету. Сёння ж у кіраўніка ўраду Беларусі тут адбыліся важныя двухбаковыя сустрэчы на даручэнне Лукашэнкі. Кіраўнік дзяржавы упаўнаважыў урад на правядзенне перамоваў з Казахстанам аб гандлёва-эканамічнай супрацы ў галіне паставак нафты і нафтапрадуктаў у Беларусь. Зрабіць акцэнт на дыверсіфікацыю рынку Александр Лукашенко загадаў яшчэ на пачатку года, калі спыніліся пастаўкі расійскай нафты. Канфлікт выклікала адмова Крамля пастаўляць нам сыравіну без $10 прэміі да кошту кожнай тоны чорнага золата. Прапановы куплі нафты Беларусь накіравала Украіне, Польшчы, краінам Балты, а таксама Азербайджану і не ўпершыню Казахстану. Надо, чтобы были совместные проекты. И не только казахстанско-российские, белорусско-российские, но и напрямую Казахстан-Беларусь. И я думаю, что у нас получится с поставками и переработкой нефти, если мы договоримся по цене. Ну а почему не договориться? Мы вместе можем перерабатывать вашу нефть и продавать. Рэалізаваць такі праект у нашу краіну можна двума шляхамі. Праз транскаспійскі трубаправод морам ва Украіну, а затым чыгункай і больш простым і танным праз трубаправод Атырау-Самара ды праз магістраль Дружба наўпрост у Новополацк. Аднак ці не заблакуе гэтага рашэння Расія, на што раней ужо наракаў Александр Лукашенко. Практычна ёй асаблівай патрэбы ў гэтым няма, таму што яны добра ведаюць, што з існым станам мадэрнізацыі беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў і глыбінёй перапрацоўкі Беларусь не можа рэнтабельна перапрацоўваць і экспартаваць нафтапрадукты з нафты, якая прадаецца паводле сусветных коштаў. Гэтак пакуль да рэалізацыі паставак нафты з Казахстану, нягледзячы на леташнія дамоўленасці аб 3,5 мільёнах тонн сыравіны на год, справа не дайшла. Беларусь не дасылала запыту аб транзіце ў расійскую транснафту. Прычынай, паводле Станіслава Івашкевіча, маглі стаць кошты. Казахстан прапанаваў Беларусі супрацу з прыватнымі кампаніямі, кошты на сыравіну, у якіх нязначна меншыя за еўрапейскія. Юлія Лабанова, Белсат. Яшчэ пазаўчора Белсат распавядаў пра дзяржаўныя абмежаванні, якія спрыяюць карупцыі ў цукровай галіне з удзелам расійскіх фірмаў. І толькі сёння генпракурор Александр Канюк даў першы афіцыйны каментар у справе аб затрыманых дырэктарах цукровых камбінатаў. Тое, што цяпер адбылося, гэта вонкавая дэбіторская запазычанасць. Гэта тыя схемы махлярскія, якія заключаюцца паміж нашымі кіраўнікамі прадпрыемстваў і контрагентамі, пераважна расійскімі. Ні КДБ, ні следчы камітэт так званую цукровую справу афіцыйна не пракаментавалі. З 27 студзеня на працоўных месцах адсутнічаюць кіраўнікі 4 цукровых заводаў Беларусі, а таксама дырэктар беларускай цукровай кампаніі, якая экспартуе айчынны цукар у Расею. Паводле крыніцаў парталу Тутбай, у цукровай справе затрымалі ўжо 11 чалавек. І ў працяг тэмы дзяржаўнага ўмяшання ў цэнавую палітыку. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю будзе трымаць пад жэстачайшым кантролем кошты на грэцкія крупы яшчэ на 3 месяцы. Летась цэны на грэчку выраслі ажно на траціну. Чаго чакаць у гэтым годзе? Ці трэба бегчы і купляць стратэгічны прадукт, высвятляла Вольга Старасціна.
Для звычайнага чалавека грэчка проста смачны і зручны прадукт, які добра захоўваецца і лёгка гатуецца. Для эканамістаў жа гэта індыкатар сацыяльна-эканамічнага стану. У Беларусі кошт на такі стратэгічны прадукт летась вырас на цэлых 36%. Они меняются каждый день, поэтому незаметно. Нам, белорусам, ее есть как можно больше надо. Она выводит все, что только есть плохое в организме. Так что замечательно гречку надо кушать по любым ценам. Обычно покупаем пенсионеры по уцененным уже товарам, ценам, поэтому Бог его знает. Сколько, не заметила даже этого. Если цены остаются на том же уровне, то меньше граммов пишут. Было всегда по килограмму развешивали, то теперь уже 800, 900, 700, 600, чтобы нас запутать. І сапраўды, з прычыны рознай граматуры ў пачках зарыентавацца ў коштах досыць цяжка. Гэтак жа цяжка зразумець і грэчневыя захады ўладаў Беларусі, якія вырашылі на найбліжэйшыя 3 месяцы працягнуць дзяржаўнае рэгуляванне коштаў гэтай культуры. Афіцыйна, каб не дапусціць хуткага росту цэнаў на гэты тавар. Аднак незалежны эканаміст перакананы, што мэта рэгулявання зусім не ў падтрыманні нізкіх коштаў. Россияне готовы поставлять сюда гречку дешевле, чем продают у нас, так? Поэтому пришлось дать распоряжение. Март принял решение не снижать цены и заставить россиян, точно так, как и по сахару, продавать дороже свою продукцию в Беларуси. Мы сёння паглядзелі на паліцы крамаў у Мінску, Магілёве, Віцебску, Глыбокім, Пінску і Берасці. І паўсюль прыблізна адна і тая ж карціна. Грэчка ёсць, але пераважна расійская. Відавочна, што ўлады Беларусі таксама заўважылі гэтыя дыспрапорцыі, ды вырашылі своеасабліва пазмагацца з гэтай праблемай. Зачем нам импорт? Если можем сами производить, то давайте импорт дешевый сюда не пускать. Вот это вот мы видим на гречку, мы видим на сахар, на многие даются. Это стратегия, которая ведет к обнищанию населения. Беларусы не ў захапленні ад пабочных метадаў гэткага змагання. Растут страшно. Не по деньгам нашим. Все растет. Рост где значный, где незначный. Все подрастает, везде кругом цены подрастают, не только на гречку. Зауважили, что подорожали продукты. Масавая купля грэчкі – прыкмета эканамічнага крызісу. Але перад тым, як кінуцца ў крамы, памятайма, паводле дасту грэчка можа захоўвацца да 20 месяцаў. Але калі ўжо адкрылі пачак, то тэрмін прыдатнасці зменшаецца да 4 месяцаў. Вольга Старасціна, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву. Жыхары Магілёва, што ляцелі праз Кітай і трапілі ў інфекцыйны шпіталь, не заражаныя смяротным кітайскім каронавірусам. У самім Кітаі выпадкі хваробы зарэгістраваныя ўжо ва ўсіх рэгіёнах. Хварэюць амаль 8 тысячаў асобаў. На сёння мы аднатавалі толькі 68 выпадкаў заражэння па-за Кітаем, і мы не маем сумневаў, што гэта вынік надзвычайных крокаў, які кітайскі ўрад прыняў, каб пазбегнуць распаўсюду інфекцыі. За гэта Кітай заслугоўвае на нашу удзячнасць і павагу. Як паведамляе айчыннае Міністэрства аховы здароўя, на каронавірус праверылі больш за 120 асобаў і ні ў каго не знайшлі. Пераважна гэта беларусы, якія вярнуліся з-за мяжы. Тым часам дзесяткі нашых суайчыннікаў з уласнай волі застаюцца ў закрытых гарадах правінцыі Хубэй. Краіны свету адна за адной адмяняюць або накіроўваюць у каранцін усе авіярэйсы з месцаў распаўсюду эпідэміі. У мэтах бяспекі ў Кітаі адмянілі чэмпіянат свету ў лёгкай атлетыцы. Хто шукаў працу, той ведае, што часам перашкодай для працадаўцы можа стаць пол, сямейны стан або ўзрост. 17 з 20 беларусаў сутыкаюцца з дыскрымінацыяй у працы. Пра гэта сведчыць сацыялагічнае даследаванне грамадскага аб'яднання «Гендерныя перспектывы». Прычым мужчынаў найчасцей дыскрымінуюць паводле веку, а жанчын паводле сямейнага стану. Гэта можа здарыцца нават і ў бізнесе. Ксенія Тарасевіч. Са стэрэатыпамі ў працы 23гадовай тату-майстры Халіна Доль сутыкнулася на ўласным прыкладзе. Калі яна адкрывала тату-салон, ёй адмовілі здаць памяшканне. Маўляў, занадта маладая для ўласнай справы. У всех людей же свои какие-то понятия. Я думаю, что есть самые распространенные, того, что действительно, если ты молод, значит, у тебя нет опыта. Если у тебя нет опыта,
в каком-либо определенном деле, уменьшается вероятность того, что у тебя это дело прокатит успешно. Паводле інфармацыі Белстату, беларускія жанчыны зарабляюць амаль на чвэрць меней за мужчын. Падобная сітуацыя з розніцаю 1–2% у Расіі і ў краіне. А вось у Польшчы розніца не дасягае нават 6,5%. Даследаванне арганізацыі гендернай перспектывы паказвае, што ў Беларусі існуе праблема і з узроставай дыскрымінацыяй. Працадаўцы найменш ахвотна наймаюць як асоба ва ўзросце 50+, гэтак і навічкоў на рынку працы. Каму ж складаней за ўсіх? Дзеляцца менскія мінакі. По-моему, нет никакого ущемления ни женщин, ни мужчин в этом возрасте. Очень равно. Все зависит от способности. Складаней ўсё ж таки жанчынам будзе, тому что мужчинам я лічу, что больше доверяют. У меня был личный опыт, когда я принимал на работу пенсионера, и было все очень успешно. Я думаю, что женщине, потому что мужчина у 50 годов уже... Он себя уже нашел. Дыскрымінацыя на рынку працы сутыкалася абсалютная большасць беларусаў. Часцей за ўсё суайчыннікі сутыкаюцца з перашкодамі пры прыёме на працу. Гэта датычыла амаль 70% беларусаў. З сексуальнымі дамаганнямі сутыкнуўся амаль кожны 5-й рэспандэнт. Пры гэтым больш за чвэрць апытаных нават не разумелі, што сталі ахвярамі дыскрымінацыі на працы. Это и есть дискриминация, да? Когда в одинаковых условиях каким-то людям, какой-то группе людей предъявляются другие требования, чем к остальным. То есть вот это вот различие, оно ничем другим не обусловлено, как наличием каких-то предубеждений, там, предрассудков, стереотипов, личного мнения. Грамадскія арганізацыі ўздымаюць праблемы дыскрымінацыі ў працы, у тым ліку праз публічныя абмеркаванні. Мы надеемся, что, по крайней мере, актуализация этой проблемы даст толчок для каких-то дальнейших действий. В идеале нужно разрабатывать антидискриминационное законодательство и совершенствовать законодательство в области гендерного равенства. Калі вы сутыкнуліся з працоўнай дыскрымінацыяй на працы, адмыслоўцы раяць не адмаўляць парушэння і звярнуцца ў дэпартамент дзяржаўнай інспекцыі ў працы, які падрыхтуе адмысловае заключэнне. Маючы заключэнне, надалей трэба падаваць у суд. Па юрыдычную кансультацыю можна звярнуцца ў грамадскія арганізацыі, напрыклад, на гарачую лінію установы «Ейныя правы». Ксенія Тарасевіч, Белсат. Беларусы нярэдка хваляцца роўнымі аўтастрадамі. Але калі звярнуць у раён, часам можна застацца без колаў. У аграгарадку Пакалюбічы пад Гомлем адна з вуліцаў стала неадольнай для мясцовых жыхароў. Асабліва цяжка ехаць праз ямы чалавеку на інвалідным вазку. Сергей Ляпін. Большасць вуліцаў у аграгарадку Пакалюбічы, што непадалёк Гомля, без асфальтавага пакрыцця. Одна з іх – вулица Советская. Тяжело ходить, ездить с маленьким ребенком на коляске по этим дорогам. И неудобно на машине. Звароты до мясцовых чыноўнікаў плёну не прынеслі, кажуць жыхары. Пишем, они нам бульдозером протянет дорожку и все. А зимой, если заметет, то вообще могут не прочистить. Вот как. Таму, каб вуліцу нарэшце давялі да ладу, жыхары пачалі збіраць подпісы пад адмысловым зваротам у адміністрацыю прэзідэнта. Яго аўтар – вазочнік Владимир Сенцов. Яміны на дарозе перашкаджаюць яму перамяшчацца самастойна. Должен быть беспрепятственный подъезд к остановкам общественного транспорта, к магазинам, поликлинике. То есть я беспрепятственно добрался ко всем учреждениям государственной важности. Летась Владимир дамогся ад ладаў рамонту асфальту на суседняй вуліцы Трудовая. Праз гэтую дарогу на вазку можна дабрацца да прыпынку грамадскага транспарту, але ўсё роўна не без перашкодаў. Безбар'ернага пад'езду да прыпынку няма. Поэтому мы должны пользоваться проезжей частью, где движение большое. Хто ж мае дапамагчы Владимиру перамяшчацца па Пакалюбічах без перашкодаў? Працы по стварэнню безбар'ернага асяроддзя у нас, згодна з заканадаўствам, закрэплена за дзяржавай. Эксплуатуючыя арганізацыі, а именно дорожныя будаўнічыя службы, дорожна-эксплуатацыйныя, мясцовыя ўлады, яны маюць для гэтага ўсе магчымасці, акрамя, мабыць, толькі фінансавых. Пакуль жа не атрымліваецца дамагчыся нават асфальтавання вуліцы Савецкай. Калі дарога стане роўная, не ведаюць і ў гомельскім райвыканкаме. На ее ремонт требуется больше 70 тысяч рублей. Пока еще финансирования нету.
У аддзеле жыллёва-камунальнай гаспадаркі гомельскага райвыканкаму запэўнілі, што вуліца Савецкая у аграгарадку Пакалюбічы у чарзе на рамонт, але ў той жа час адзначылі, што фінансаванне на капітальны рамонт вуліцаў не вылучалася аж з 2015 года. Сергей Ляпін, Белсат. Уцёк сабака, знікла котка. Што рабіць? Куды бегчы? Дзе шукаць? Цяпер у пошуках могуць дапамагчы не толькі папяровая абвестка і сацыяльныя сеткі, але і адмысловы сервіс 115.bel, які перадае інфармацыю на фауну гораду. Хрысціна Чарняўская. Дзяніс – уладальнік сабакі пароды бігаль на мянушку Міля. Не так даўно Міля збегла ад гаспадара ў раёне вуліцы Платонова ў Менску. Друзей был на сервисе, мы там частенько бываем с Милей, поэтому территория нам знакома. И вот я там осмелился, спустил ее на пару минут буквально. Кто-то на улице там фейерверк взорвал или петарду, и у собаки что-то клемануло, она просто развернулась и побежала. Пра здарэнне Дзяніс неадкладна паведаміў у сацыяльных сетках. Інфармацыю хутка падхапілі яго падпісчыкі, і яна патрапіла ў тэматычныя валанцёрскія суполкі пошуку жывёлінаў. Дзякуючы аператыўнаму рэагаванню людзей, на наступны дзень Міля была дома. Я уверен на 99%, что социальные сети, сторис, эти репосты массовые о том, что у всех в ленте была эта история, поспособствовали тому, что собаку нашли менее чем за сутки. Теперь информацию про згубленых и знойдзеных гадаванцаў можно паведаміць и на сервис 115.bel. Звестки перадаются дзяржаўнаму прадпрыемству «Фауна горада», где з іх ствараюць базы звестак на сайте организации. Информация захоўваецца цягам месяца. У гэткай ініцыятывы ёсць крытыкі, якія лічаць, што адкрытая інфармацыя пра месца перабывання жывёлінаў можа пагражаць іхняму жыццю, але шмат хто прытрымліваецца іншага пункту гледжання. Сейчас на фауне сокращается количество машин, количество ловцов. Если раньше по заявлениям ЖЭСа фауна выезжала 2 раза в месяц, то на сегодняшний день сокращено до 1 раза в месяц. То есть фауна не заинтересована ни морально, ни финансово в пополнении, так скажем, численности животных. Пазітыўна на з'яўленне такога сервісу глядзяць зооабаронцы. У выпадку ўцёку гадаванца разлічваць на хуткі пошук не даводзіцца праз адсутнасць адзінай базы звестак хатніх жывёлінаў. Дапамагчы можа распаўсюд информации. У хозяев, у владельцев собак появилась дополнительная возможность найти своего питомца, причем сделать это централизованно, потому что у нас очень много площадок в интернете есть, которые эту информацию аккумулируют, но не было централизованной площадки. А сейчас, если эта площадка централизованная еще и связана со службами отлова, то шансы повышаются в разы найти своего питомца. На прадпрыемстве «Фауна гораду» даць каментар пра то, як будзе працаваць сервіс, нам пагадзіліся толькі праз афіцыйны зварот. Адказ на які заканадаўча магчыма чакаць да месяца. Калі раптам ваш хатні гадаванец уцёк, не адчайвайцеся. Як мага хутчэй размясціце інфармацыю пра гэта па ўсіх магчымых сацыяльных каналах. Прысвяціце час для штодзённага патруля раёну, дзе згубіўся сабака ці кот. Падключыце да пошуку вашых родных і сяброў. Прыблізна такі ж сцэнар у выпадку, калі вы знайшлі чужога гадаванца. Галоўнае, не пакідайце жывёліну ў бядзе. Існуе вялікая імавернасць, што яе шукаюць і чакаюць. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Заўтра ў асобных рэгіёнах Беларусі будзе густы туман, месцамі галалёд, таму варта ўстрымацца ад неабавязковых паездак або прынамсі ехаць асцярожна. Праз момант падрабязны прагноз надвор'я на пятніцу, а потым размова дня на тэму візіту амерыканскага дзяржсакратара Майка Пампеа ў Беларусь. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы.